У беларускай міфалогіі ёсць гісторыі пра вампіраў, але іх у нас называлі вупырамі. Гэтых гісторый, праўда, не так шмат, а самі вупыры вельмі адрозніваліся ад галівудскіх вампіраў з клыкамі. А як станавіліся вупырамі, як ад іх абараняліся, і чаму іх можна было вельмі лёгка абдурыць. Палатно расказвае пра тое, як нашы продкі ўяўлялі вампіраў, ці засталіся ў народнай памяці легенды пра іх, і ці ёсць у Беларусі вампіравыя вёскі. У беларускіх вераваннях не было вампіраў, але былі вупыры. Вупыроў уяўлялі як нябожчыкаў, якія шкодзяць людзям, свойскай жывёле, разносяць усялякія пошасці. Этымалогія самого слова «опыр» неспалёны паходзіць ад індаеўрапейскай пахавальнай традыцыі спальвання трупаў, мае дачыненне да грэцкага слова «апірас», што значыць «які не спальваецца», ахвяра без агню, не прынятая багамі, лацінскага «пурус», чысты, хецкага «пахур», агонь. Так называлі нябожчыка, які не прайшоў належны пахавальны абрад. Менавіта адсюль паходзіць распаўсюджанае ў беларусаў уяўленне пра тое, што вупырамі становяцца закладныя нябожчыкі. Гэта самагубцы, якіх не хавалі без правядзення належнага абраду, чараўнікі, людзі, народжаныя жанчынай ад нячысціка, таксама ад сувязі ведзьм з чортам, людзі, да якіх пры жыцці дакрануўся нячысцік, праклятыя кімсьці людзі, нябожчыкі, праз чыю магілу пераскочыла чорная котка, людзі, пакараныя за нейкія грахі, напрыклад, за хцівасць і празмерную прагу да багацця. Людзі, якія паміраючы вельмі аб нечым шкадавалі або аб якіх вельмі хто плача і каго бесперапынна згадваюць. І падбабічы, дзеці, якія нарадзіліся ўжо пасля таго, як іх маці стала бабіць чужых дзяцей. Згодна з беларускімі вераваннямі, вупыр мусіў доўгі час праляжаць у магіле. Там ён не паддаваўся гніенню і захоўваў выгляд здаровага чалавека. У труне ён ляжаў тварам уніз з расплюшчанымі вачыма, меў чырвоны, наліты крывёй твар. Вупыры захоўвалі тыя рысы свайго аблічча, якія мелі пры жыцці. Толькі іх вусны ад частага смактання крыві распухалі, а язык станавіўся тонкім і вострым, як джала. Гэтым вострым языком яны прыпадалі да грудзі сваёй ахвяры, праціналі ў ёй ледзь бачную дзірачку аж да сэрца і высмоктавалі кроў. Пасля яны павінны былі вярнуцца на сваё месца да першых спеваў пеўняў. Калі камусьці гэта не ўдаецца, той падае мёртвым і аджывае толькі на наступны дзень у такі ж самы час. Часта вупыр працягвае тыя заняткі, якімі займаўся пры жыцці. Сквапны пан пералічвае грошы ў сваім прыхаваным скарбе, памерлы муж наведвае сваю жонку дзеля інтымнай блізкасці, і вупыры вельмі помслівыя. За найменшую крыўду ці нават за нястрыманае слова яны жыўцом раздзіраюць крыўдзіцеля або скручваюць яму галаву. Вупыры могуць перакідвацца ў розных жывых істот, мяняць свае аблічча, а таксама ператварыць чалавека ў якога-небудзь звера, да прыкладу перавератня. Калі апошняе здарылася, трэба адкапаць падазраванага мерцвяка, адрэзаць ад яго кавалак і, падсмажыўшы, даць перавернутаму звера чалавеку гэта з'есці, каб вярнуць яго ранейшае аблічча. Згодна з беларускай міфалогіяй, вупыры не могуць ведаць думак чалавека, таму іх вельмі лёгка абдурыць. Напрыклад, заблытаць, каб выйграць час і дачакацца першых пеўняў. Пабачыць вупыра мог і просты чалавек. Для гэтага трэба было на ноч схаваць пад нейкай судзінай запаленую вясковую свечку, а пасля час ад часу асвятляць пакой, падымаючы гэтую судзіну. Пры нечаканым асвятленні вупыр становіцца бачным, і тады яго трэба адлупцаваць асінавым паленам, каб больш у гэты дом не прыходзіў. Так дазнаваліся, які канкрэтна памерлы чараўнік наведваецца ў постаці вупыра. Пазнаць будучага вупыра можна было і па падвойным шэрагу зубоў, бо анамальная зубатасць – характэрная рыса многіх дэманічных істот. Дзейсным сродкам супраць вупыра лічыўся забіты ў яго магілу асінавы кол або прыбітыя на магіле асінавым калком цень ад сваёй левай нагі. На палесе самым надзейным сродкам абароны лічылася зламаная ў дарозе вось ад воза, якой трэба было ўдарыць вупыра. Вупыры баяцца асвечанага маку самасею, якім пасыпалі дарогу ад дома да могілак, хату і могілкі. Дапаможа таксама грамнічная свечка, запаленая перад тым акном, праз якое панадзіўся хадзіць вупыр. Або стрэл у акно са стрэльбы, набіты асвечанай соллю. Самы радыкальны сродак пазбавіцца ад наведвання ў вупыра – раскапаць магілу падазраванага ў вупырстве мерцвяка, ацекчу яму галаву і заціснуць яе паміж ног, каб ён не мог дастаць яе рукамі.
а цела прыбіць асінавым колам да зямлі. Падобныя пахаванні археолагі знаходзілі ў складзе некаторых курганных магільнікаў. Калі вупыр задушыць чалавека, то каб аджывіць яго, трэба што хутчэй адрэзаць у небаракі вялікія пальцы на правай руцэ і левай назе, калі гэта мужчына, на левай руцэ і правай назе, калі гэта жанчына. У Беларусі існуе шэраг паданняў пра вампіраў, напрыклад, пра вупыроў Валодкавічаў. На Лепельшчыне ёсць вёска Іванск, раней яна мела назву Еванск. У той вёсцы была сядзіба паноў Валодковічаў. Цяпер ад яе засталіся толькі рэшткі, якія яшчэ можна пабачыць. Гэтую сядзібу ў 1774 годзе набыў крайчы мінскага ваяводства Тадэуш Валодковіч. Пра Валодковічаў захавалася шмат інфармацыі. Вядома, што ў 1739 годзе мінскі войт Станіслаў Бужынскі абвінаваціў Андрэя Валодковіча, Тэклю Валодковіч, Лявона Валодковіча і яшчэ шмат іх родзічаў у нясплаце гарадскіх падаткаў. Але яны іх так і не сплацілі. Генрых Прыгажунчык, таксама з роду Валодковічаў, быў удзельнікам паўстання Касцюшкі, потым ад'ютантам Напалеона. Ягонае імя ёсць на трыумфальнай арцы ў Парыжы. Яшчэ адзін з роду Валодковічаў, Міхал Валодковіч, быў сябрам караля Станіслава Радзівіла, якога мы ведаем як пані-каханку, і нібыта стаў прывідам у мінскай ратушы. Сядзіба ў Іванску належала племянніку Міхала Валодковіча Вінцэнту. Апошнім яе гаспадаром быў унук Вінцэнта, які з'ехаў адтуль у апошнія гады Першай сусветнай вайны. Жыхары суседніх сядзібы вёсак былі ўпэўненыя, што Валодковічы вупыры. Усё, вядома, было празаічна. Валодковічы ўдзень спалі, а ноччу, наадварот, займаліся справамі. Незвычайным для мясцовых было і тое, што Валодковічы першымі ў тых мясцінах правялі электралінію і тэлеграф, а цэлую ноч у вокнах гарэла святло. А яшчэ ў Беларусі ёсць вёска з вупырамі на беларуска-украінскай мяжы. Вёска Парэ знаходзіцца амаль на мяжы з Украінай, да якой каля 600 метраў, а да бліжэйшага буйнога горада Пінска толькі 25 кіламетраў. Гэтая вёска вядомая тым, што мясцовыя верылі, што некалі туды прыходзілі вупыры. Аднак апошнім часам даказаць, што мясцовыя сапраўды ў гэта вераць, не змаглі ні журналісты, ні розныя блогеры. Сімвалам вупырства ў Парэ сталі могілкі. Там стаяць вялікія драўляныя крыжы, абвязаныя рознакаляровымі стужкамі. На магілах ляжаць цяжкія камяні і часцей драўляныя калоды. Частка новых магіл адрозніваецца ад старых. Там звычайна гранітныя помнікі, але традыцыя ўсё-такі працягвае жыць. На некаторыя магілы кладуць газасілікатныя блокі. Гісторык Ігор Вуглік расказваў парталу онлайнер, што існуе дзве гіпотэзы, чаму жыхары вёскі Парэ устанаўлівалі на магілах дубовыя калоды. Па-першае, гэта рабілі для таго, каб абараніць могілкі ад дзікіх жывёл. Па-другой, гэта рабілі па рэлігійна-міфалагічных прычынах. Калода аддалена нагадвала саху, якая ў беларускай культуры азначала падзел паміж светам жывых і светам мёртвых. Саха была абярэгам і абаронай ад мёртвых. А рознакаляровыя стужкі – гэта так званы аброк. Згодна з традыцыяй, мужчыны рабілі крыжы, а жанчыны пазней упрыгожвалі іх каляровымі стужкамі, калі ў мясцовасці магла адбыцца бяда. Гэта такі зварот да Бога, каб гэтую бяду ад мясцовасці адправадзіць. Мясцовыя ўспамінаюць, што такі абрад праводзілі звычайна ноччу, і для іх гэта азначала, што свойская жывёла будзе здаровая. Самая новая легенда пра вупыроў з Беларусі тычыцца Мінскай вобласці. Ёй не болей за 70-80 гадоў. Па легендзе вёска Путчына, што знаходзіцца ўсяго ў 50 кіламетрах ад Мінска, стала месцам з'яўлення вупыра. Вупыр з'явіўся там аднойчы, дзесьці ў сярэдзіне 20-га стагоддзя. Згодна з гісторыяй, мясцовы жыхар Стэфан памёр і вярнуўся ў родныя мясціны ўжо пасля смерці. Па легендзе, Стэфан стаў вупыром пасля таго, як знайшоў кнігу чорнай магіі і стаў чараўніком. У Путчына ён шукаў адну са сваіх дачок, якую хацеў скрасці. Дзеці, з якой гулялася маленькая дзяўчынка, хутка паведамілі пра гэта яе маці. Жанчына ўбачыла на месцы здарэння сваю дачку з памерлым, ці зноў жывым мужам. Стэфан нібыта спужаўся і адпусціў дзяўчынку да маці, а сам уцёк. Гэта гісторыя мае дзве канцоўкі. Згодна з першай, жанчына і яе дачка загінулі ў той жа вечар. Вупыр вярнуўся ўначы і выпіў усю іх кроў. Па іншай версіі, тая дзяўчына і яе маці ацалелі і пражылі яшчэ вельмі доўга.